Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. І сёння ў эфіры чарговая сходка КК Анягош, якая, як мне падаецца, будзе найгоршай. І не таму, што я бачу сярожу, а таму, што я хачу бамбіць на кнігу. Не, але мы ж дамовіліся загадзя, што ты будзеш сёння расказваць толькі ўсё добрае пра кніжку, а ўсё благое буду гаварыць я. Не, наадварот. В сэнсе не, Мне падаецца, яна табе спадабалася, я так адчуваю. вельмі спадабалася. Але на гэтую кнігу я атрымала найлепшыя каментарыі ад нашых слухачоў, якія вам зачытаю па традыцыі ў канцы. Усім вельмі спадабалася гэтая кніга. Вельмі спадабалася гэтая кніга. Я раблю рухі пальцамі. Ну, ты робіш фашысцкія двукосці. Чаму фашысцкія? Ну, потым дазнаешся, як прачытаеш кніжку адну. Ну што, я нават не ведаю, як гаварыць пра гэтую кнігу. Давай пачнем з таго, што гэта за кніга. Гэта кніга Станіслава Ракуса «Нататкі ў плыні часу». Мы абвяшчалі ў канцы мінулага выпуска, што мы пра яе пагаворым. І гэта абсалютна новае для мяне, я думаю, як і для 99,9 нашых слухачоў, а можа быць нават 100% слухачоў, новае імя ў сусветнай літаратуры. Я не ведала пра існаванне гэтага чалавека, пакуль выдавецтва «Тэхналогія» не выдала гэтую кніжку. Ладно, задам пытанне насустрач, колькі славацкіх пісьменнікаў ты вось можаш там назваць. Я чакала гэтае пытанне. Мне падаецца, што назваць ніводнага, але калі зараз я загуглю, магчыма, там Ну, будзе... загугліўшы, я таксама магу шмат Не, каго ну магчыма, там будзе нейкае пачынаць. імя, ведаеш, і я такая прачытаю: а, гэта славацкі пісьменнік. Ну, скажем так, дагэтуль па-беларуску выходзіла даволі нешмат славацкіх пісьменнікаў. Магчыма, у серыі паэты планеты там былі якія-небудзь пераклады са славацкай? Не? Не ведаеш? Цалкам верагодна, але зноў жа я іх не ведаю, таму іх імёны мне ні пра што не казалі. Калі што і выходзіла, то гэта выходзіла там, вядома, ў незалежных выдавецтвах, што-небудзь такое не вельмі знакамітае у нейкіх такіх серыях, которые, як на мяне, імёны і назвы гэтых твораў схаваліся за нечым іншым. А чакаю, вось там у серыі у выдавецтве мастацкая літаратура, там ж таксама выходзіла кніжка нейкая гады 4 таму, штосьці таксама з гадзіннікам, з часам штосьці звязана. Гэта І чэшская. там Гук не, сонечнага там не чэшскія, там гадзінніка. былі ці то славацкія, ці то сербскія, магчыма. Вось я нават зараз гляну. Такога я не ведаю, але я зараз адкрыла спіс літаратараў славацкіх. І, дарэчы, учора перакладчык у Куркулікоў сказаў мне, што слова літаратар не любіць, таму што яно трошкі такое нафталінавае. Сярожа, як ты ставішся да слова літаратар? Нормально. А што Я таксама такое? нармальна, я ж задумалася, думаю, што не так са словам літаратар. Яно такое нейкае агульнае, звычайнае. Дык вось, я Ну так, разгарнула гэта спіс. абагульняе ўсіх, хто піша, хто хоць неяк стварае, хто неяк хоць Так, неяк, амаль спорны назоўнік. спрачыняецца да літаратуры. Там хто піша там прозу, драму, паэзію, эсэй і ўсё такое. Ну, літаратар. Ну, вось, І вось я у гартаю кожнага спіс, і свае тут заскокі. ніводнага знаёмага імені няма, але мяне вельмі павесяліў такі літаратар, якога завуць славацкі літаратар, якога завуць Павел Далежал, і я яму зайздрошчу. Таму што кожную раніцу я прачынаюся з думкай, што яшчэ паляжаць бы трошкі, я карцей не далежаў. Гумар, які мы заслужылі. Ну не, зусім я гартаю імёны, і зусім ніякага моманту пазнавання ў мяне не ўзнікае. Магчыма, я проста неадукаваная. Там такі белы зборнік, мастацкая літаратура. Вылецела з галавы. Нічога, мы перажывём. Ну, але такім чынам падаецца, што мы ў Беларусі зусім не абазнаныя ў славацкай літаратуры, калі не займаліся спецыяльна даследаваннем гэтай літаратуры, паколькі пераклады славацкай літаратуры ў нас як бы асабліва і не прадстаўлены. І таму гэта першая славацкая хіба кніжка, з якой я сутыкнулася ў сваім жыцці. Ясна, што па ёй я не буду меркаваць пра ўсю славацкую літаратуру, але тым не менш, больш пакуль што чытаць славацкай літаратуры мне не хочацца. Ладно, прынамсі, чытаць кнігі Станіслава Ракуса мне больш не хочацца. Пачнём з афармлення.
Я разумею, што судзіць кнігу па вокладцы гэта апошняя справа, але я нават не па вокладцы буду судзіць, апусцім дызайн. Окей, я не прыдзіраюся. Але калі ты разгортваеш гэтую кнігу і бачыш гэты шрыфт, узнікае толькі адно пытанне да чалавека, які выбіраў гэты шрыфт. Гэта вярстальшчык ці хто гэтым займаўся, хутчэй за ўсё вярстальшчык. Чаму ён так ненавідзіць людзей? Ну, кніжка такая вельмі гэта ўсё ж такі была сербская проза, прабачце, што я пераб'ю. Пясочны гадзіннік часу. Гэта нікому не патрэбны вбоквіл, але ён хай будзе назвучаны. Раптам вы цікавіцеся сербскай літаратуры. Пра сербскую літаратуру я прынамсі чула, бо вучыла сербскую мову ва ўніверсітэце. І мы трошкі знаёміліся з сербскай культурай. Сярожа Пра трымае ў руках афармленне. кніжку. Афармленне як бы недалёка адышло ад зместу. Ідэальна, ідэальнае апісанне гэтай кнігі. Таму Калі чытайце, вы калі ўяўляеце сабе хочаце. гэтую крафтавую папку «Дзела». Блін, мы так пачалі непрыгожа, пачалі засіраць вокладку кнігі, але Але ну ведаеш, яна цалкам адлюстроўвае ўсё тое, што адбываецца ў кніжцы. Трэба сказаць, што падзеі кніжкі я нават не ведаю там можна назваць падзеямі ў кніжцы я б назвала гэта амаль алкатрыпам нічога. чалавека з сіндромам дэфіцыту Вось ўвагі і штосьці гіперактыўнасці. статычнасць гэтай кніжкі адбываецца ў Славакіі у пачатку 70-х гадоў. 72 год нават, калі дакладна. Так, і цалкам, каб зразумець цалкам гэтую кніжку, каб яе спасцігнуць увесь гэты задумку ўсю, якая закапаная тут. Тут трэба дакладна ведаць, што ў тыя часы у Славакіі адбывалася і чым жылі людзі. Я калі чытаў яе, я адразу згадываў кніжку «Моцных будзь», і там таксама падзеі адбываюцца штосьці прыблізна плюс-мінус у гэтыя гады, але там прынамсі хоць аповед вядзецца з боку там маленькай дзяўчынкі, прынамсі мы ведаем, што адбываецца, як жывуць людзі навокал, што нейкая такая шэрасць, зладзённасць кожны дзень, кожны час, кожную гадзіну, кожную хвіліну. Тут жа такі матыў маўчання. Аўтар і сам лірычны герой, ён цалкам засяроджваецца на сваім побытавым, на тым, што адбываецца выключна вакол ягонай асобы. І калі штосьці вырываецца вонкі, калі ён неяк думкі яго вядуць на высвятленні прычын, чаму гэта ўсё адбываецца менавіта так, ён знарок не заходзіць туды. Ён адмаўляе сабе ў гэтым. То бок ён не шукае прычыны, чаму яму, як настаўніку, который спазняецца на працу, чаму яму так будзе горка і чаму у столькі будзе непрыемных наступстваў ад ягонага спазнення. Хаця здавалася б, спазніўся чалавек на 20 хвілін на працу. Такое з кожным можа адбыцца раз, 2 разы на год. Вось. Але чаму ён так усяго гэтага баіцца? Пра гэта ніколі нічога не расказваецца, ні наводнай старонцы. Але я так мяркую, калі чалавек чытае паміж радкоў, калі ён трошкі уваходзіць у кантэкст гістарычны таго, што там адбывалася у Славакіі, Чэхаславакіі на той час, магчыма, ім адкрыцца нешта большае. Ты вельмі сур'ёзна пачаў з параўнання. У мяне таксама было параўнанне гэтай кніжкі. Я яе часам параўноўвала з Оруэлам з 1984. Таму што У таксама... нас з табой сёння будзе, я так разумею, выпуск параўнанняў, абы толькі не гаварыць пра гэтую кніжку наўпрост. Магчыма, проста таксама можна параўнаць, як толькі пачала чытаць гэтую кнігу, нават калі я прачытала анатацыю да яе, я адразу падумала, быў такі савецкі міні-серыял, яго можна назваць «Большая перемена». З той розніцай, што «Большая перемена», пры ўсёй маёй нелюбові да савецкага кіно, тут зараз будзе камін-аут, я ненавіжу савецкі кінематограф, я глядзела пэўную колькасць нейкіх там асноўных фільмаў, серыялаў, і мне проста ён не цікавы і не блізкі.
я нарадзілася ў 93-м, я не жыла ў Савецкім Саюзе, і мне гэта як бы не блізка і не цікава. Я люблю стары кінематограф замежны. Але большая перемена гэта адзін з тых нямногіх фільмаў, якія сапраўды люблю. Ён даволі дасціпны, цікавы, і вось атмасфера вось гэтага выкладчыка, настаўніка, які выкладае у школе вечаровай для дарослых, гэта даволі цікава, таму што здавалася б, ты вучыш дарослых людзей, але часам з імі бывае цяжэй, чым з дзецьмі. Таму што дзеці яны больш, ведаеш, больш пластычныя і больш паддаюцца розным уплывам. А дарослыя маюць сваю пазіцыю на ўсе пытанні, і з імі вельмі цяжка камунікаваць, калі ты на пазіцыі нейкай іерархічнай вышэйшай за іх. Ну то бок большая перемена для мяне была вясёлым захапляльным фільмам, серыялам, пры гэтым з элементамі чагосьці сур'ёзнага. Тут жа я чытала і думала, навошта я жыву гэтае жыццё? Прыкладна такія думкі, таму што я трапіла гэтай кнігай у педагагічнае пекла, як на парах методыкі выкладання мовы і літаратуры ва ўніверсітэце. І аўтар быў абсалютна бязлітасны да мяне. Так, у мяне таксама такія былі параўнанні з вялікім вось гэтым перапынкам, большая перемена, увесь гэты міні-серыял, як ты яго назвала, любімы шматлікімі. Але разумееш, як бы вось ідзе серыял большая перемена, і там, ну, грубо кажучы, ты калі яго глядзіш, ну, за ўсёй гэтай хохмай хаваюцца вельмі шмат чаго, і, ну, грубо кажучы, калі ты глядзіш вялікую, ну, большую перемену, ты не думаеш пра тое, што героі гэтага серыяла, увесь серыял ходзяць у адным і тым жа гарнітуры, так? А Так. калі ты чытаеш вось гэтую кніжку, табе, ну, пра гэта прама не скажуць, але, ну, ты сам бачыш, што героі ходзяць увесь час у адным і тым жа гарнітуры. Не таму, што як бы ім так зручна, банальна таму, Таму што што ён нічога адзін. іншага няма. Таму Так. што ён адзін. І большага яны сабе не тое, што не могуць дазволіць, яны знайсці яго банальна фізічна не могуць. І гэта тое, пра што большая перемена, паўтарусь, не гаворыць, тое, што яно хавае за ўсёй гэтай хохмай. Ну, блин, ну ладно, нам адсяклі руку, але ў нас там засталася левая рука, ну, як бы мы будзем так весяліцца, бадрыцца і жыць далей. Але тут нам просто на нас замахнуліся, і мы адразу паказваем, наколькі нам хрэнова, наколькі ўсё на свеце, ведаеш, прасякнута вось гэтай шэрасцю, чорнасцю, безвыходнасцю, і няма ніякіх там, ну, проблескаў таго, што штосьці будзе лепшым. Няма ніякіх проблескаў таго, што ты як чалавек, як педагог, як спецыяліст, ну, як творчая асоба, незалежнасці ад таго, у якой галіне, у якой сферы, што ты калі-небудзь будзеш мець шанс быць зразуметым. І вось гэтая кніжка, яна вось цябе хапае за загрывак, яна хапае цябе за валасы і просто вось носам вось у гэты бруд, у гэтую шэрую будзённасць і скіроўвае. Ведаеш, ну, вельмі здорава вось паказваць вось вялікая перамена, большая перемена, вось гэта ўсё цветастае, песенькі спяваюць, такія ўсе жарцікі, такія клёвыя героі там, і тэхнічка, і вахцёрша, і астатнія настаўнікі, і такія ўсе разнапланавыя вучні, усе, здавалася б, і дарослыя. А тут як бы, ну, настаўнік, ён застаецца сам насам з сабой, і яму трэба неяк жыць, выжываць і сябе заўсёды замыкаць. Не толькі, я не ведаю, у побытавым плане, паўтаруся, адзін вось гэты гарнітур, а таксама у разумовым. І тут, магчыма, нам трэба увогуле сказаць хоць штосьці пра сюжэт пра гэтую кніжку, не? Так, і спачатку перад тым, як расказаць пра сюжэт, я хачу акурат зачытаць вам абзац, першы абзац, якім уласна і распачынаецца кніга, таму што гэты першы абзац, калі я прачытала, я зразумела, што мяне чакае наперадзе. Гэты абзац як быццам бы вас уводзіць у твор, і каб вы разумелі проста, што далей усё будзе дакладна так жа. Таму я проста, ён даволі доўгі, я пастараюся аператыўна яго зачытаць. Ну, Дарэчы, пастарайся. як правільна чытаюцца націскі ў славацкіх імёнах? Ён Душан Сакмар, я думаю, што націск на першы склад.
Давай ты будзеш называць яго Душан Сакмар, а там потым хтосьці цябе паправіць, калі гэта будзе Ну штосьці добра, калі няправільна. вы разбіраецеся ў славацкай мове, то напішыце ў каментарях. Асабліва калі вы Святлана Богуш, мы забылі сказаць, што перакладчыца Перакладчыца кнігі, гэтага так. клёвага твору завуць Святлана Богуш. Здаецца, яна лаўрэатка прэміі дэбют за пераклад кнігі з чэшскай мовы. Там ці то Можа быць. жыткаўскія багіні, ці то штосьці такое у серыі чэшская калекцыя. Ну то бок прозвішча мне, скажем так, не самае незнаёмае. Знаёмы. Ну давай вперед, вперед, чё ж ты Чытаю. сидзіш? А 15:10 настаўнік славацкай мовы Душан Сакмар мусіў пачаць урок у другім Б-класе. Цяпер, калі ён дабраўся да будаўнічай, якую ад школьнай тэрыторыі аддзяляюць яшчэ 2 вуліцы, на гадзінніку 15:30. Храналагічны ход жыцця, які Сакмар так часта супастаўляў з вызвольнай здольнасцю літаратуры парушаць зладжаны рух свету, дзейнічае ў гэтыя хвіліны няўхільна і бязлітасна. Відавочна, пакуль Сакмар дойдзе туды, дзе ўжо даўно мусіў быць, гэтае нястрымнае зацятае нарастанне часу выльецца ў форму сур'ёзнага парушэння, бо пунктуальнасць, што забяспечвае славуты рытм працы і адпачынку, урокаў і перапынкаў, была ў вячэрняй школе для працоўных самым яскравым паказнікам парадку. І калі я прачытала гэты абзац, які займае прыкладна палову старонкі, я падумала: ты што, не мог сказаць пра тое, што настаўнік спазняецца адным радком? Але тады я зразумела, што не было б усяго гэтага твора і ў гэтым самы сок. Ну, блин, камон, на то яно і літаратура, каб сказаць штосьці простае вялікімі, я не ведаю, вялікімі абзацамі, заблытанымі і ўсё такое, і наадварот, штосьці заблытанае сказаць наадварот чымсьці простым. І калі я Не? зразумела, што вось так у такім стылі далей працягнецца ўвесь твор, я ўспомніла, што калі я была юная, зялёная, я вывучыла фразу, якую тады она была вельмі популярная, фраза «С точки зрения банальной эрудиции, не каждый человеческий индивидуум способен лояльно реагировать на все тенденции потенциального действия». Мне 31, я дагэтуль памятаю гэтую фразу. І вось гэтая фраза як бы адлюстроўвае усё, што будзе ў гэтай кнізе. І я зразумела, што вось гэта той самы стыль, якім мы ва ўніверсітэце пішам свае дысертацыі, нейкія курсавыя, таму што, як сказаць шматслоўна тое, што можна выразіць простымі словамі. Але ў той час, калі ў дысертацыі гэта патрэбна для таго, каб проста штучна расцягнуць памер дысертацыі курсавой чымсьці такім, то тут гэты стыль стане такой мастацкім прыёмам, такім мастацкай дэталлю, якую вы сустрэнеце на працягу ўсяго гэтага, дарэчы, даволі невялікага твора. Тут 120 з нечым старонак, ён зусім каротенькі. Але за кошт вось гэтага стылю чытала я яго даўжэй, чым магла б, таму што ты пастаянна мусіш быць засяроджаным на гэтым тэксце. Ты не можаш адарвацца, таму што калі ты літаральна кудысьці твая думка панясецца ў іншы бок, ты ўжо перастаеш разумець, што адбываецца ў гэтым тэксце. І гэты тэкст, які патрабуе даволі вялікіх высілкаў для таго, каб яго проста прачытаць і зразумець. Ну, прынамсі, для мяне гэта была такая даволі няпростая праца. Але давай, Ну так, пяройдзем да сюжэту. высілкі патрэбны, каб прадрацца, прадзерціся праз вось гэтага кроева, праз гэтае сеціва тэксту, бо тут простых сказаў няма. Калі сустракаецца які-небудзь просты сказ, то ўсё як бы то гэта тады не проста так. Простыя сказы не проста так у гэтай кніжцы. І так, тэма складаная, тэма неадназначная, тэма нам даволі чужая, хоць і адначасова з тым і блізкая. Мы проста не прывыклі казаць пра ўсё гэта настолькі адкрыта і настолькі прамалінейна. Скажам так, хоць гэта ўсё выказана так і велягурыста. Вось. Тым часам я знайшоў інфармацыю пра Святлану Богуш, як заўсёды я памыляўся. Вось. Таму Чамусьці я не некалі здзіўленая. ну так, яна некалі была не лаўрэаткай, намінанткай на прэмію дэбют, але ў той год атрымаў дэбют іншая прэтэндэнтка. Ну добра, але тым Вось, не ну, менш, ўсё ж такі за пераклад была намінаваная, тым ўжо неяк адзначаная. То бок не навічок у перакладзе. Але ну да перакладу тэксту у мяне няма абсалютна ніякіх прэтэнзій, наогул проста я здымаю капялюш проста вось перад гэтым чалавекам, які здолеў вось так перадаць гэты тэкст
каб захаваць, мне падаецца, там цалкам захаваная ўся гэтая вось атмасфера арыгіналу і гэтага напісання. Ну, дык ты хацела ж перайсці да зместу кніжкі, не? Можа быць. Па-першае, Можа быць. цікава наконт назвы. Мне падаецца, што беларуская назва больш такая прыгожая і мудрагелістая, чым арыгінальная, таму што у Арыгінальная арыгінале назва кніжка там нейкія называецца тэмпаральныя тэмпаральныя нататкі. Ну, тэмпаральныя нататкі, па сутнасці. Але нататкі ў плыні часу гэта ўжо штосьці ў стылі гэтай кніжкі, мне здаецца. Яно ў стылі, але мне яно неяк вельмі, як на мяне, вельмі пафасна гучыць. Ну, у Так, плыні абсалютна. часу з нейкай такой, ведаеш, прэтэнзіяй на вечнасць, прэтэнзіяй на тым, каб, я не ведаю, каб тваё імя, каб вось гэтыя вось, зноў пакажам, Засталося ў вось гісторыі. гэтае негеглае афармленне кніжка, каб яна трапіла там, я не ведаю, У у аналы нейкія гісторыі. Абажаю словазлучэнне аналы гісторыі. Даруйце, мне менавіта 5 гадоў, туды. і такі ў мяне гумар, так. Ну, я у чарговы раз прашу цябе пачаць штосьці казаць пра сюжэт, бо я кніжку прачытаў даўно, і ён трошкі ўжо ў мяне Вось выветрыўся што, ты з проста галавы. забыў. Сюжэт даволі банальны. Ёсць настаўнік гэтай вячэрняй школы для дарослых, якога завуць Душан Сакмар. Падзеі адбываюцца ў 72 годзе ў горадзе Кошыцы. Гэта, мабыць, адзін з самых знакамітых славацкіх гарадоў. І падзеі адбываюцца нават прям у вельмі дакладны час. У чацвер 26 кастрычніка 1972 года пачынаюць адбывацца падзеі. У 15, колькі там, 13, калі настаўнік спазняецца на свой урок. І, канешне, калі вы пачнеце чытаць гэтую кнігу без анатацыі, пабачыце, што ён спазняецца на урок да другога Б-класа, не, ён працуе не з дзеткамі, гэта проста другі Б-клас у дарослых. Там ёсць і трэці клас, але гэта ўсё дарослыя людзі, з якімі ён працуе як настаўнік. І тут няма ніякага, як ужо казаў Сярожа, ці не казаў, пра тое, што няма нейкага сюжэту, гэта як быццам бы проста збор, серыя невялікіх эпізодаў з жыцця вось гэтага персанажа, які вельмі сарамлівы, ён нейкі такі скаваны нейкай сваёй нязграбнасцю, ён вельмі трывожны ў адносінах да навакольных, ён вельмі ветлівы. І вось чаму мне гэты твор нагадваў Оруэлла 84, таму што вось уся гэта атмасфера нейкай такой гнятлівай трывожнасці і боязі штосьці зрабіць і штосьці сказаць, яна вельмі падобная. Ну і ён неяк не імкне, мне падалося, што гэта чалавек, які не імкнецца ні да чога. Вось у яго ёсць нейкі прафесійны абавязак, ягоная праца, ёсць там сям'я, і ён не намагаецца выйсці за межы таго, што патрабуецца вось для гэтай працы, дапусцім, і ці для гэтага сямейнага жыцця. Ён проста абсалютна, плюс ён яшчэ алкаголік, трэба заўважыць, ёсць там праблемкі алкагалічныя. І гэта вось проста збор гісторыі з яго жыцця, часам вельмі банальных, часам наадварот нейкіх вельмі дзіўных. Я з табой не пагаджуся у плане таго, што ён такая, ведаеш, ну, з тваіх слоў вынікае, што ён такая амёбная Ну, амёба. не зусім амёба, проста прадукт эпохі і часу, я б сказала, так. Вось, трэба разумець, чаму ён такі. Так. Усе навокал людзі такія, як ён. Як бы не ён такі, час такі, грамадства, наваколле, яно такое цяперака. Ён, здаецца, і дасягнуў бы чаго-небудзь. У яго, ну, вось ты сказала, што Але так ён не нікуды не прынята. імкнецца. У яго ёсць куды імкнуцца, ён хоча шмат чаго дасягнуць. Але ён разумее, што як толькі ён пачне штосьці рабіць у гэтым кірунку, наступствы будуць адразу ж. Ведаеш, вось гэтая самацэнзура, ён у палоне гэтай самацэнзуры знаходіцца пастаянна, нават са сваімі вучнямі. Нават гэты раман пачынаецца з таго, што ён як настаўнік, які спазніўся на заняткі, на сваю лекцыю да вось гэтых здаровых ужо дзецюкоў, ён пачынае чытаць, ну, лекцыю пра насы і пра вусны, пра вочы. Ну, спускацца да Насы там такого самая яркая філалагічнага. частка. Гэта тое, што, ну, ведаеш, ён хоча займацца высокай філалогіяй, па ім гэта бачна. Ён хоча, ну, рабіць такія вялікія значныя даследаванні у сферы філалогіі, у сферы літаратуразнаўства. І, ну, калі Таму б ён і ён пачаў свае рабіў... нататкі весці. Вось гэта ягоны пра сшытак. нататкі гэта далей. Але ён не можа гэтага рабіць. І ён
ён субліміруе гэта на нешта іншае. Нават калі вось ён чытае вось гэтыя лекцыі, калі вось яго праняло, калі яго панесла, ён пачаў гэтую якую праблему носа перакідваць там з адной кніжкі ў іншую, праз Гогаля, праз нешта там сваё славацкае нацыянальна літаратурнае. Ён толькі потым разумее, куды яго панесла і што, ну, што магчыма, ягоныя словы, которые ён прамовіў проста у хваляванні, узняты вось гэтай вось абуджаны вось гэтым усплёскам сваёй, скажем так, вось гэтай зацятай, заглыбленага памкнення свайго. І ён рэзка там пераключаецца на нешта іншае, альбо Ён пачаў ўвогуле яшчэ там расказваць змаўкае. гісторыю са свайго жыцця нейкую, але потым, калі ён думаў пра то, як будзе весці урок ужо ў іншых студэнтаў, школьнікаў, як іх назваць, вучняў, Мгм. ён тады ўжо кажа, што не, я не буду расказваць так падрабязна, ён зразумеў, што яго кудысьці панесла ўжо не туды, што ён зашмат заглыбіўся, ён вырашае для сябе, што не, там я трошкі па-іншаму правяду гэты занятак. То бок ён сам сябе асадзіў, ці як это назваць, сам сябе кантралюе. Так, самацэнзураванне ў яго выступае на першым месцы, і гэта тое, што характарызуе ўсіх людзей тадышняй эпохі, асабліва людзей, якія займаюцца інтэлектуальнай працай, которые займаюцца там выхаваннем пакаленняў, назовём гэта так. Хоць прынамсі гэта і вось наведвальнікі вось гэтай вячэрняй школы, часам людзі старэйшыя за самога настаўніка. Калі спрашчаць увесь сюжэт гэтай кнігі, то можна сказаць, кніжка пачынаецца з таго, што настаўнік спазняецца на заняткі, на урок, і кніжка сканчаецца менавіта наступствам ягонага вось гэтага спазнення. Паміж вось гэтымі дзвюма падзеямі праходзіць вельмі мала часу. Магчыма, там я дакладна ўжо не памятаю, таму што даўно прачытаў, магчыма, там проста адзін дзень праходзіць паміж вось гэтымі падзеямі. Так, гэта Магчыма, некалькі дзён, там, по-моему, з 26 па 30 кастрычніка. і вось гэта адлегласць паміж падзеяй А і падзеяй Б, яна спаўняецца вось гэтымі развагамі настаўніка увогуле аб усім, аб жыцці, аб школе, аб прыватным жыцці, аб яго жонцы, аб яго родных сваяках, аб яго калегах, аб вучнях, аб яго дзейнасці, аб усім, чым толькі магчыма. І ўсе вось гэтыя думкі развагі перацякаюць адна ў адну. Ты чытаеш ягоныя развагі пра адно, у адным абзацы, у канцы іншага абзаца у цябе хобана рэзка выплывае штосьці зусім іншае, нешта тое, пра што ты нават не задумваўся, што гэта пяройдзе, ну, калі ты чытаў пачатак абзаца, ты не задумваўся пра тое, што ў канцы мы прыйдзем да вось гэтага. Вось такая штука, яна перацякае на працягу ўсёй гэтай кніжкі, усіх гэтых 120, па-мойму, старонак, так? 120 ці колькі? Так, Ну трошкі так, больш за 120. 120. Кніжка невялікая, але чытаецца яна цяжка. Трэба прызнаць, што чытаецца яна, ну, даволі складана. Менавіта праз вось гэтую тэму, праз вось гэту велягурастасць. Сказаць па шчырасці, я нават не магу апраўдаць аўтара тым, што ягоны метад, як ён расказвае пра вось гэту безвыходнасць, пра гэту цёмную штодзённасць, што ягоны метад вось гэты, што ён абраны правільным шляхам. Магчыма, аўтар знаходзіўся ў той час ва ўсіх вось гэтых успамінах вельмі занураны ў сябе, і ён не мог выплыць іначай, паказаць іначай. А магчыма, і не трэба было расказваць гэта там, ну, ведаеш, з такой сабе весялосцю, бо тэма сапраўды сур'ёзная. Праз гэта, праз тое, што там праходзілі людзі, шмат хто пацярпеў не фізічна, дык маральна. І як пра гэта гаварыць, пра вось гэтае, вось тваё любімае зараз слова будзе, праз вось гэтыя траўмы ўсе псіхалагічныя. Тут, канешне, хто я такі, каб пра гэта судзіць. Ты, канешне, можаш там са мной не пагадзіцца, але тое, што, ну, варта ўсё ж такі звярнуць да гэтых радкоў кніжкі сваю ўвагу і паставіцца да іх там з належнай сур'ёзнасцю, гэта ўсё ж такі факт. Я магу сказаць наконт стылю, што вось гэтая складанасць тэкста, як на мяне, яна была
контрпрадуктыўнае. Мне падаецца, што вось такія тэксты больш дакладней такі стыль тэксту больш уласцівы для якіх не ведаю там аўтараў мадэрністаў. І вось тут гэты стыль мне падаўся проста залішнім, і ён адцягваў маю увагу ад гэтага сюжэту, які, магчыма, сапраўды ён вельмі глыбокі і няпросты, але аўтар настолькі завастраў увагу на тым, а паглядзіце, як я ўмею пісаць, а вы, магчыма, так не ўмееце. І мне падалося, трошки такім пазёрствам пахнула ад гэтага тэксту. Я сабе выдзяляла нават нейкія ў кнізе моманты, якія мне хацелася зачытваць, але потым я такая, блин, а навошта, вось я не ведаю. Ну, калі вы ўсё ж такі плануеце чытаць гэтую кнігу, в прынцыпе, мы тут нават асабліва і не зможам праспойлерыць, бо там няма ніякіх такіх сюжэтных паваротаў, якія можна праспойлерыць. Гэта кніжка такая бяспечная для спойлеру. Таму калі вы яшчэ не чыталі, але хочаце, вы сутыкнецеся вось з падобным. Ці ідзе гаворка Асноўны пра чысты сітуацыйны гумар, звязаны звычайна з персанальным тыпам замены, якую ў нашым выпадку арганізуе хутчэй гратэскны перанос прасторавай оптыкі, выкліканы недастатковай канцэнтрацыяй чалавека на непасрэдным і практычным свеце. Што я толькі што прачытала? Вось, і гэта тое, ну, ведаеш, большая перемена, так, яны выкручвалі такі побытавы гумар, зразумелы кожнаму. Тое, што вось зараз тваё любімае шоу «Уральскія пельмені» круціць на ўсіх Боже. каналах, так? Я Вось. Ну, конечно, першы раз звязаць пачула «Уральскія пельмені» пра са існаванне Станіславам такога шоу. Ракусам, Это ж каманда гэта, конечно, КВН, не так. пачакай. А? Уральскія пельмені это каманда КВН, якое шоу? Ну, вось, і ў гэтым, што ты агучыла, гумар вялікай большой перемен. Боже, я сёння буду цэлы дзень блытаць вось гэтае все вялікі перапынак, большая перемена. Вось гумар большой перемены гэта тое, куды аўтары, ну, скіравалі увесь вось гэты пасыл, так? Побытавасць, вось гэта шоу «Уральскія пельмені», як я гэта агучыў. І яны абралі такі кірунак, так? Зразумелы гумар кожнаму. Тут жа аўтар, ён, ну, вось ты зараз дачытала, ты хіба не чуеш у гэтым вось такі, ну, ведаеш, празмернасць Чую здзекі. ужывання. Ну, магчыма. Гэта горкі сарказм. Што, ну, аўтар знарок, ну, не аўтар, настаўнік, знарок падбірае такія словы, ён цалкам навуковец, але навукай займацца не можа. Магчыма, яму навукай займацца не дазволена з якіх-небудзь прычын. Вось. І зараз ён субліміруе вось менавіта вось такім чынам. Нават ён робіць вось гэтыя нататкі. Трэба сказаць, што ягоны брат падарыў яму калісьці нататнік. Вельмі прыгожы. Брат ягоны працуе недзе там на нейкім заводзе, на нейкай фабрыцы. І там выдавалі просто так, ну, 10 гадоў атробіў, на табе прыгожы такі нататнік. І брат яму просто перадарыў. Як быццам ён у ЕПАМе працаваў. Магчыма. І галоўны герой, ён не знайшоў нічога, не брат галоўнага героя, нікуды не мог гэты нататнік падзець, он перадарыў. Бо ён завадскі рабочы, што яму запісваць? Адкуль у яго думкі наогул? Ну так. Вось. Душан, бо якое клёвае імя. Душан, душніла, душан. Вось. Дарэчы, Карацей. я па беларускім перакладзе зрабіла яго душніла. І галоўны герой Душан пачынае пісаць туды, записывать туды свае думкі, выварачваць сваю душу, і тое, што ён не можа выказаць, ён пачынае выказваць на старонках вось гэтага штодзённіка. І вось у гэтым месцы, якое ты зачытала ў голас, тут, разумееш, такая, канешне, вялікае майстэрства, вялікая адвага аўтара, што ён закруціў вось у гэты кусман вельмі шмат. Адначасова, я ж кажу, вось гэтае зацісканне галоўнага героя, ён ні разу не настаўнік, ён мусіць працаваць недзе на нейкай іншай, больш патрэбнай пасадзе. Магчыма, яму не трэба займацца выхаваннем, адукацыяй людзей. Ён нават не ў школе працуе, таму што я не магу сабе ўявіць, як ён будзе працаваць з дзецьмі. Але вось, абсолютно, так. Калі ён будзе з імі так размаўляць. У гэтай крайняй безвыходнасці ён знаходзіць для сябе у той вось гэтай
абмежаванасці, у тым зацісканні, у якое яго закінулі абставіны, закінуў час, закінула краіна, ён бярэ па максімуме, але яму хочацца вылівацца болей. І вось у гэтым усім, ведаеш, такі горкі сарказм скрозіць, што проста, ну, не ведаю. І вось ты возьмеш, параўнаеш з аднаго боку большую перемену, так, і з другого боку вось гэтыя, ну, нататкі ў плане часу. Як бы гумар ёсць, але Але гумар по-рознаму бывае перададзены. розным, так? Так. І вось яшчэ твая думка пра тое, што вось гэтая ўся празмерная велягурыстасць, празмернае вось гэтае захапленне доўгімі сказамі, яно кідаецца ў вочы, яно прям б'е па тваім зроку, асабліва калі ўзяць пад увагу саму, скажем так, маштабнасць вось гэтай велягурыстасці, яна не ідзе ні ў якае параўнанне з колькасцю падзей, якія у гэтай кнізе адбываюцца. То бок ён знарок І з асобай расцягвае самога апавядальніка. Ну, ты любіш прыніжаць людзей, але хай так і будзе. Ты паблытаў мяне з сабой. Вось, і ведаеш, я просто, ну, я зараз працую з кніжкай, дзе таксама велягурыстасць, што ё-маё, але я калі чытаў, прям такі, блин, ну класна, як бы яшчэ адна такая штука, дзе вось прям такія, ведаеш, даўгія, няпростыя сказы, дзе, ну, яны робяцца фішкай гэтай кнігі. Але, ну, кніжка, з якой я працую, там, канешне, падзея на падзеі, ацэнка на ацэнцы, і там, ну, ўсё нашмат па-іншаму ўсё. Магчыма, таму гэтая кніжка была больш заўважаная Ну грамадствам. так, там велягурыстасць прынамсі абгрунтаваная, але тут і як мы разумеем, вось гэта ягоныя нататкі, якія робіць гэты настаўнік. Гэта нататкі пра яго былую дысертацыю. Ён неаднаразова згадвае, то бок усё ж такі гэта не проста нататкі чалавека, які вядзе штосьці накшталт дзённіка ці записывае, што адбываецца навокал, ён разважае пра сваю дысертацыю, адпаведна, што якой яшчэ мовай ён можа гэта рабіць, толькі вось гэтай вось навуковай, так прымусова ускладненай, назовём гэта так. І ягоная дысертацыя, яна так і мела І сувязь з... магчыма, чакай, я Мгм. просто згублюся. Магчыма, ён робіць гэты спецом, таму што там таксама па тэксце ёсць, што ён баіцца таго, што ягоны нататнік калі-небудзь будзе знойдзены іншымі непатрэбнымі людзьмі. Спойлер, ён усё ж такі яго згубіў. Вось, і проста каб ягоныя думкі вельмі часам смелыя, каб яны былі незразумел, ну, каб не тыя людзі, каб іх не зразумелі, ён спецыяльна апісвае іх вось так вельмі складана. Это калі мы былі малымі, мы любілі прыдумваць свае шыфры, каб ніхто не зразумеў, не ведаю, да кожнага слова ў тэксце трэба дадаваць які-небудзь склад. І мы так размаўлялі, мы так пісалі і думалі, што нас ніхто не разумее. Магчыма, у яго былі такія ж думкі. Але вось акурат, зноў жа вяртаючыся да майго параўнання з Оруэллам, вось гэты страх, што хтосьці знойдзе твае гэтыя запісы, што хтосьці іх прачытае. І вось гэтая такая, не ведаю, гнітлівая атмасфера, вось чытаючы гэтую кнігу, ты таксама пачынаеш гэта адчуваць. Адчуванне, што ёсць нейкая пагроза, існуе нейкая пагроза, такая нейкая няўяўная, няўлоўная, якая вісіць над табой. Гэта адчувае галоўны герой, гэта адчувалі, я мяркую, людзі ў тую эпоху, і гэта адчувае вось чытач, чытаючы гэтую кнігу. І таму зразумелы абсалютна ягоныя думкі, страх, што ён можа згубіць гэтыя нататкі. І, ну, як бы такія былі часы, нам таксама гэта вельмі знаёма. Вось тое, што ты казаў пра тое, што, магчыма, ён і хацеў чагосьці дасягнуць. Але быў такі час, калі гэта было не прынята. І мы вельмі добра з гэтым знаёмыя, асабліва зараз размаўляючы, не ведаю, з маёй бабуляй, я гэта вельмі моцна адчуваю. Не было прынята вытыркацца. І нікому нельга паказваць, што ты жывеш добра. Нельга чагосьці дасягаць звыш, таму што скажуць людзі. Ты рабі вось тое, што ты працуеш на сваёй працы, працуй спакойна, будзь нармальным, не ведаю, членам грамадства і гэтак далей, але не вытыркайся. І вось гэтае не вытыркайся праз гэтую кніжку проста чырвонай ніткай праходзіць, і нам
жыхарам постсаўку гэта таксама вельмі вельмі знаёма. Так што так, пра тое, што ён можа быць і хацеў бы быць навукоўцам, даследаваць сур'ёзныя рэчы. Тут, дарэчы, вельмі чаму гэты нататкі тэмпаральныя, тут вельмі шмат пра час, бясчасце, і у мяне тут гэтая кніжка тады перагуквалася з іншай кніжкай пра час, якая стала больш заўважанай зноў жа. Гэта тайм-шэлтер Георгія Гаспадзінава, Мгм. балгарскага пісьменніка, якая атрымала букераўскую прэмію. Гэта таксама кніга чалавека з таго ж рэгіёну дзесьці там у Еўропе, і таксама нататкі пра час, але наколькі яго развагі пра час былі больш цікавыя і зразумелыя аўдыторыі. Вось, і тут мы з табой натыркаемся на іншую штуку, а менавіта калі мы вяртаемся да самой назвы. Як бы хіба гэта нататкі ў плыні часу? Гэта хутчэй, ну, нататкі прысвечаныя часу. Нататкі пра сам Нататкі час, пра пра плынь вось час, гэтую. так. Ну, плынь тут, ведаеш, магчыма, не тое слово, которое трэба было падабраць. Нататкі ў плыні часу. Тваю дывізію, гэта ну так пафасна гучыць, што Так, проста, ну, ты чакаеш, ведаеш, эпахальных развагаў пра лёс чалавека ў эпосе, у гісторыі. Вось з такімі думкамі я пачынала чытаць гэтую кнігу па ну гэтай так, а назве. насамрэч гэта трошкі такое прыземленае, больш прыземленае, чым чым патрэбна было. Мне ўспамінаецца адно месца ў гэтай кніжцы, калі ён разважае пра людзей, ну, у пэўны час ён сустракаецца са сваім калегам, са сваім, ну, настаўнік сустракаецца са сваім, як это нават сказаць, старэйшым паплечнікам, старэйшым калегам, Старэйшым, ну так. які вырашыў узяць шэфства над ім. І яны разам ідуць у нейкі там у нейкую барчэлу, разам сядзяць, бухаюць, і вось гэты старэйшы паплечнік пачынае яму гаварыць: «Ты ж чувак, якаго душніла, душан, ты ж як бы вядзі сябе вельмі вельмі ціха, не рыпайся. Ты ж глядзі, за намі ўсе паўсюдна сочуць. Вось гэтыя рабяты, яны таго і глядзі, рабяты, которых ты вучыш, яны таго і глядзі, адкрыюць Гатовы свой цябе нататнік здаць. і пачнуць запісваць усе твае словы, слова ў слова, як ты гаворыш. Я такі чытаю, гэта ўсё гляджу і такі тваю дывізію, а сам жа галоўны герой, і ён акурат і робіць, што ён запісвае, ну, вось усе вось гэтыя свае То, што ён назіранні. гаворыць. Так. Усё, што там гавораць людзі навокал, усе свае назіранні, хто кім там, хто перад кім чым там правініўся, ўсё такое. Але, ну, вядома, там высокай вось гэтай велягурыстай мовай. І як бы тут таксама вось ён стварае такую, як это слова вылецела разумнае. Ён стварае менавіта такую вось апазіцыю, калі ён сам сабе пярэчыць. І вось гэта мяне вельмі вельмі парадавала, канешне, у гэтай кніжцы адно адзінае месца. Але гэты эпізод гэта таксама зноў жа прыклад вось гэтай філасофіі не вытыркайся. І пасля ён успамінае там вось здаецца падчас гэтага эпізоду ён успамінае свой першы рабочы дзень. І гэта ну даволі вялікая частка там нейкі супердоўгі флэшбэк у ягоную гісторыю, і потым ён блукае па горадзе п'яны. Гэта наогул у мяне было адчуванне нейкага ўліса, калі чалавек проста дзень блукае па горадзе. Зноў жа параўнанні, каб не абмяркоўваць кніжку. Але У мяне, калі я пачынаў чытаць, калі я ўзяўся там за першыя старонкі, у мяне адразу нарадзілася стойкае пачуццё з Якубам нашым Коласам і яго манументальнай эпапеяй, на ростанях? канешне. Нататкі настаўніка Ну таксама, вось, што асабліва першая частка, калі гэты настаўнік, як там у глушы палесь называецца першая у частка палескай глушы, у палескай глушы. Ось Боже, здаецца. даўно чытаў, усё выветрылася. У пакуры Грэх выйшла перавыданне, можаш перачытаць. Ой не, мне не падабаецца перавыданне. Але як вось галоўны герой Лабановіч у наростанях засяроджваецца менавіта на прасоўванні там адукацыйных, выхавательных ідэй, там Там сярод вельмі там шмат. Там вельмі шмат педагогікі, методыкі выкладання рэальна, я ж кажу, гэта было проста метадалагічнае пекла. Там вельмі шмат таго, што мы праходзілі ва ўніверсітэце, як яны абмяркоўваюць
тып урока, якія дэталі мусіць быць. І хоць мы гэта праходзілі ва ўніверсітэце, я ж навучалася на філфаку, і у нас былі і педагогіка прадмет, і методыка выкладання мовы, методыка выкладання літаратуры. І гэта было накіравана на працу з дзецьмі, але я падазраю, што няма нейкага такога размежавання. Проста што ёсць розніца, дзецям патрэбны ў пэўным узросце больш частая змена тыпаў актыўнасці. Ты кожныя там 10 хвілін павінен змяняць. Вы не можете там увесь урок займацца толькі адным, таму што гэта для дзяцей няпроста. Мне падаецца, для дарослых все ж такі ёсць нейкія свае нюансікі, але тым не менш я гэта чытала і проста в'етнамскія флэшбэкі вучобы ва ўніверсітэце. Гэта ты пра што, пра Якуба Коласа? Не, пра вось гэтую кніжку, пра нататкі ў плыні часу, там А, рэальна там хапае такіх тэарэтычных выкладак з методыкі выкладання там пэўнага але вось прадмета. ведаеш, мяне адразу вось флэшбэкі на гэта ў палескай глушы, і там настаўнік таксама ён займаецца вельмі шмат сваім прыватным. Я калі чытаў на ростанях, асабліва першую частку, я там успамінаў, канешне, пыху і перадузятасць, вось гэта ведаеш, Божа, як якія бы прыгожыя параўнанні ў палеская цябе. пыха і перадузятасць, цэлых 3 П, канешне, вельмі здорава. Гэта ў палескай глушы. Тут у мяне зноў выбудоўваліся такія сабе масткі паміж нататкамі і на ростанях, паміж вось гэтымі галоўнымі героямі. Наколькі галоўны герой, ну, Лабанович, наколькі ён быў адкрыты для свету, наколькі ён быў смелы, наколькі ён быў, скажам так, паравоз, Так. гатовы там, я не ведаю, пракласці грэблю паміж там глінішчамі і куранямі. І вось наколькі вось герой Душан. Ну, я спачатку успамінаю слова душніла, потым успамінаю яго імя. І наколькі закрыты, наколькі сам у сабе галоўны герой нататак. Прычым, што як бы абодва працуюць у школах, хоць яны такія, ведаеш, і геаграфічна, і ўзростава абсалютна розныя. Вось, але ну не ведаю, у мяне нешта такое выбудоўвалася. Я хачу пачаць зачытваць водгукі, якія мы атрымалі на гэтую кнігу. Насамрэч, у мяне Абы калі толькі не ты гаварыць пра гэтую кніжку. Не, насамрэч тут якраз ёсць над чым паразважаць, бо калі ты выбраў гэтую кнігу, то я падумала, што ну мяркую, што ніхто не будзе яе чытаць. Хутчэй за ўсё ніхто не далучыцца да нас у гэтым выпуску, і проста мы пагаворым з табой і разыдземся. Але нашы слухачы проста самыя мужныя людзі, якіх я сустракала, яны яе прачыталі і нават напісалі водгук. І я хачу пачаць пачаць з водгука ад нашага сталага чытача пад нікам пляшка піва, што вельмі сімвалічна ў дачыненні да твора, дзе галоўны герой мае праблемы з алкаголем. Вітаю нас, спадзяюся ў колькасці 2 асоб. Вось бачыш, мы ўжо адразу з парога чалавека расчароўваем. І бонуснага Сярожу. Сярожа, змірыся з тым, што ты ідзеш у Бонусна. давесак да нас. Мне, напэўна, ў гэтым творы не хапіла нейкага развіцця падзей. Я быццам бы чакаў, што вось, ну зараз нешта будзе, нешта здарыцца, і тут кніга скончылася. Нейкага асаблівага канфлікту паміж асобай і грамадскай сістэмай я так і не пабачыў. Максімум намёкі на яго магчымасць. А адзіны сапраўдны канфлікт, які такі адбыўся, гэта канфлікт з жонкай. Ну хоць нешта і то дзякуй. Яшчэ цікава, што хоць я і раней не быў знаёмы з творчасцю славацкіх аўтараў, але ўжо на першай старонцы, калі прачытаў, што падзеі адбываюцца ў 72 годзе, узгадаў Вацлава Гаўла і яго жыццё ў праўдзе. Таму ад самага пачатку прынамсі было ўяўленне пра час і месца, ў межах якіх напісаны раман. Ну так, Гавел жа быў прэзідэнтам Чэхаславацкай рэспублікі, потым Угу. першым прэзідэнтам Чэхіі, але вось жыццё ў праўдзе выходзіла па-беларуску, дарэчы, я яшчэ Угу. не У чытала, але кажуць, перакладзе што Макса цікава. Шчура. Так, і вось сапраўдны так, пытанне пра канфлікт паміж асобай і грамадскай сістэмай. Мне здаецца, мы гэта акурат абмеркавалі, што была такая эпоха, што ты мусіў мець вялікую мужнасць, каб неяк заявіць пра сябе і неяк вытаркнуцца з гэтай, пайсці на адкрыты канфлікт з сістэмай. Ну так, недзе такая эпоха была. Чаму ты гэта сказаў з сарказму, але вось наш герой нібыта знаходзіць выхад у сваіх нататках, сублімуючы, як ты ўжо сказаў, вось гэтае змаганне сістэмай сублімуе гэта напісаннем сваіх нататак. А пра канфлікт з жонкай так, сапраўды Ну, смешная гэта частка. адзінае, што галоўны герой мог сабе дазволіць. Ён як бы ён мог дазволіць гэтаму канфлікту выліцца, ён мог дазволіць гэтаму канфлікту развіцца, бо як такіх наследстваў, паследстваў ад гэтага канфлікту, на яго уласнае жыццё, на яго жыццё ўвогуле, фізічнае існаванне яно не магло мець.
Вось, ну так, ну напіша ён там нейкія тлумачальныя запіскі, тлумачальныя нататкі ў свой дзённік, і на гэтым усё і скончыцца. Але калі ён уздыме які-небудзь канфлікт у іншай сферы свайго жыцця, усё, як бы нататак ён Тут больше кніжка і больше не заканчваецца. напіша. Трагічна. Таму, ну вось сама бачыш, першы канфлікт, які ў яго ўзнік, спазненне, просто спазненне на Наколькі урок. шмат гэта выклікала ў яго эмоцый, што божа мой, я на 20 хвілін ну гэта самы пачатак кнігі пачынаецца вось гэтай трагедыі, для яго гэта рэальна трагедыя, што зараз всё, капец. Ён Так, яшчэ і і праз плот заўваж, там усё пералазіць. сканчаецца тым, што яго выклікаюць да Так. дырэктара, і ўсё, нататак больш няма. Вось ён і трагічны фінал. Страшна жыць, сапраўды страшна жыць. Другі водгук, Мгм. які нам прыйшоў ад нашага таксама сталага чытача і сталага ўдзельніка, які, дарэчы, хутка стане удзельнікам не віртуальным, а рэальным. Як вы памятаеце, мы запусцілі атракцыён нечуванай шчодрасці, і вы маеце магчымасць стаць адным з удзельнікаў КК Анягош. Для гэтага вам трэба падпісацца на патрыоне на адпаведны ўзровень падтрымкі, і тады вы зможаце самі выбраць твор і далучыцца да нас у адным з выпускаў менавіта са сваім творам. Вось Уладзімір стаў першым, хто гэта зрабіў, і таму я проста адразу хачу падрыхтаваць людзей да таго, што ў хуткім часе вы будзеце слухаць выпуск пра палескую хроніку Мележа, 3 кнігі. Калі раптам вам патрэбен быў знак, каб пасля першай дачытаць такі нарэшце гэтыя астатнія 2, то вось ён, гэты знак. Я ўсё ведаю, ўсё разумею пра другую, асабліва пра 3-ю частку, але тым не менш вось гэта мы і абмяркуем у новым выпуску КК Анягош з удзелам Сярожы і з удзелам Уладзіміра, нашага слухача. Ты Але хацела Уладзімір напісаў зачытаць ягоны водгук. так, найлепшы водгук проста. Я ў захапленні ад адной назвы гэтага водгука. Нататкі ў плыні часу ці дзівосныя гісторыі на дабранач і не толькі для дарослых. Сярожа павінен парадавацца ў гэтым моманце. Міла як. Пасхалачкі для перакладчыку. Прывітанне. У першую чаргу хачу выказаць сваю падзяку Сергею Матырку за тое, што параіў лепшае снатворнае ў свеце. Так шмат і ў такіх розных месцах я не спаў ужо даўно. Звычайна мяне хапала на 4-5 старонак, пасля чаго пачыналі закрывацца вочы, прычым у незалежнасці ад часу і абставін навокал. Некалькі прапушчаных прыпынкаў і страчаны па часе запіс да лекара ў паліклініцы. У суседнім ад яе скверы толькі маленькая частка з іх. І няхай мне прабачыць за халатнае стаўленне да твора, прысутнае тут філалагічнае спадарства. Мабыць, у нататках схаваная жахлівая чалавечая драма ці іншыя скрытыя падтэксты. Але я іх не ўбачыў і амаль нічагуткі не зразумеў, напэўна, таму, што кожную хвіліну вельмі хацеў спаць. Ці проста мой тэхнічны негуманітарны мозг лепш разумее лічбы, чым словы ў сказе. Таму пра сам твор і непасрэдна Сакмара у мяне засталося толькі некалькі думак. Першае. Хочаш звар'яцець? Паразважай аб тым, што пра цябе думаюць іншыя. Другое, хочаш трапіць у няёмкія абставіны, паспрабуй змяніць гэтае меркаванне, якое знаходзіцца толькі ў тваёй галаве. Трэцяе, алкаголь, куды ж без яго цудоўны ў двукосці. Сродак збегчы ад праблем і пазбавіцца стрэсу. Лепш замест каньяку і гарэлкі набыў бы сабе красоўкі. Гэта больш эфектыўна, дзякуй за ўвагу. Самы канец, улічваючы, што Уладзімір займаецца бегам, прычым не тое, што ён бегае на нармальныя, сур'ёзныя вялікія адлегласці. І так, я згодная, лепш бы бегаў, менш, мабыць, дурасці было б у галаве. Вось. Але цудоўны водгук, у якім цудоўнае проста ўсё. Зноў жа гэта да таго, наколькі адрозніваецца ўспрыманне тэксту людзьмі. Вось Сярожа ўвесь гэты выпуск спрабаваў выцягнуць з гэтага тэксту ўсё магчымае. Пра эпоху, пра людзей у эпосе, неяк выруліць таго, што вось для шараговага чытача гэтая кніга будзе проста нуднай і нецікавай. Ну так, трэба І прызнаць, гэта будзе так. Але, ну, каб разважаць пра гэтую кніжку, а не скатавацца ў нейкае суцэльнае засіранне, тут трэба ўзяць пад улік абставіны, эпоху, ўсё такое. І гэта эпоха, яна цалкам, як ты сказала, нам зразумела, яна цалкам нам блізкая. Магчыма, недзе хтосьці і не адышоў далёка ад гэтай эпохі. Вось, а тут таксама у фашысцкай двукосці хачу гэта ўсё ўзяць. ну і атрымліваецца, што маё пытанне было, калі я пачала чытаць кнігу, чаму менавіта яна? Мне падаецца, што многія беларускія чытачы, калі, не ведаю, звяртаюць увагу на асартымент кніжак у беларускіх выдавецтвах, якія перакладаюцца на беларускую мову кнігі замежныя, яны часцяком задаюцца пытаннем, а чаму менавіта гэтая кніга? І калі яны бачаць, не ведаю, сусветныя Пытанне, чакай, бестселеры.
Чаму мы менавіта выбралі гэтую Не, кніжку ці чаму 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 выдавецтва чым выдалі кіравалася выдавецтва, выдаючы гэтую кніжку? Таму што калі ты бачыш, не ведаю, як выдаецца умоўна сусветная класіка, не ведаю, кшталту па-беларуску? што там, ну, паліяна па-беларуску, там маленькі прынц, гэта сусветная класіка дзіцячая, якая зразумела, чаму яна выдаецца па-беларуску, там хронікі нарніі, валадар пярсцёнкаў, чаму я пайшла па адным фэнтэзі, там не ведаю, чорны абеліск, іншы то крыці творы класічныя, якія, ну, у нас як бы не ўзнікае пытанняў. А калі перавыдаецца штосьці такое, я б сказала, нішавае, даволі малавядомае, зноў жа славацкае, прытым калі, напрыклад, выдавецтва Логвіну выдала кніжку балгарскага аўтара, у мяне не ўзнікала пытанняў, таму што яна клёвая, гэта англійскі Англійскі сусед сусед Вешама. Вешыма, так. Гэта цудоўная кніга, якая напісана з выдатным пачуццём гумару, і я была рада пазнаёміцца з балгарскай літаратурай. Ну, я не ведаю, ці ўся Перакладзе балгарская Таццяны літаратура такая. Анікіенка. Так, цудоўная кніжка, цудоўны пераклад. І калі я чытала гэтую кнігу, я задумвалася пра тое, вось мы заўжды кажам, што кожны перакладзены твор становіцца набыткам той мовы, той культуры, на якой ён перакладзены. І я думаю, а чаго нам дадае гэтая кніжка ў беларускую культуру? Нейкія суперглабальныя пытанні ў мяне. Але чаму яна? Як яны яе выбралі? Трэба Чаму? задацца Для пытаннем, чаго? ці стала гэтая кніжка папулярная ў Славакіі. Вось мне таксама вось гэтае пытанне даволі цікавае. Наколькі Магчыма, я зразумела, вывучаючы перад падкастам гэтае пытанне, яна, ну, яна перавыдаецца, то бок яна, ну, гэта нейкая такая значная з'ява славацкай культуры, то бок, мне мгм, падаецца, любы там адукаваны славак ведае гэтага аўтара і ведае гэты твор. І прычым гэта, здаецца, трэці твор аўтара. І мгм. пасля гэтага ён займаўся, наколькі я памятаю, драматургіяй, Не, у штосьці асноўным, такое. што я чытаў, у асноўным ён нейкую такую дакументальную прозу піша, штосьці такое паміж нонфікам і якім-небудзь такім навуковым значным даследаваннем такім. І ў кірунку мастацкай літаратуры ён як бы звяртаецца даволі рэдка, як ты сказала, вось гэта трэці твор ягоны мастацкага кшталту. Бо ведаеш, нават калі ўзяць як бы нашы тэрэны, так вось той же самы Уладзімір нашы ўсё Караткевіч, Іван Мелеш, так, здавалася б, яны папулярныя выключна толькі у нас, на нашых шыротах у Беларусі. Здавалася б, Караткевіч піша такія захапляльныя сюжэты, чорны замак лішанскі, Христос прызямліўся ў гародні, што можа быць яшчэ, ведаеш, больш цікава, такая універсальная тэма, як бы ён гародню апісвае як звычайны еўрапейскі горад, і пры тым, што усе падзеі, якія там адбываюцца, могуць адбыцца як і ў Германіі, так і ў Польшы, так яшчэ шмат у якіх гарадах. Хто б мог падумаць, як бы бяры і перакладай. Здаецца, што гэты твор будзе зразуметы і як бы і ўспрыняты шмат якімі чытачамі шмат з якіх зямель і краін. Але нешта я не чую ні пра якія вось пераклады Караткевіча. Я не кажу пра каласы пад сярпом тваім, гэта вось выключна наша беларуская тэма. Вазьмі Мележа, палескую хроніку. Вось ты яшчэ і не чытаеш, я зараз ужо на палове другога Я тома ўжо сяджу. чытала некалькі разоў у сваім Не, жыцці. все адно ж трэба ж перачытваць, Ну што так, да выпуску я буду аднавіцца. перачытваць. Я такі сяджу і думаю, а чаму вось ва ўкраіне не гавораць пра гэты твор, бо як бы у іх таксама ёсць сваё палессе і свае палескія гаворкі, которые не чужыя для нашага палесся. І праблемы, которые падымаюцца ў палескай хроніцы, яны вельмі блізкія да украінцаў, прынамсі да паўночнай часткі краіны. Як бы, але я ніколі не чуў пра што-небудзь там казалі пра беларускую літаратуру і каб там выкарыстоўвалі, каб там гучала імя Мележа. Такога няма. Вось, і вяртаючыся да Станіслава Ракуса, магчыма, ён вельмі істотны, вельмі важны для іх шырот пісьменнік. Магчыма, ён узняў вось гэтую тэму, я вельмі шмат кажу вось гэтага мадальнага магчыма. Магчыма, ён узняў вось гэтую тэму і да іх ніхто гэтую тэму не ўздымаў, менавіта так, як ён гэта зрабіў. Тое ж самае, вось глядзі, пра вайну у Беларусі ніхто так не пісаў, як Васіль Быкаў.
Вось я задумалася, у якім годзе ён гэтую кнігу напісаў, таму Там што штосьці тут у кнізе у двухтысячных у нешта. 2006, але калі я рыхтавалася да выпуску, я так зразумела, што кніга выйшла раней. Я М. зараз яшчэ раз гэта праверу, але Пагуглі. чамусьці Я глядзеў, па-мойму, вось акурат у 2006 гэты твор выйшаў, і ён там і застаўся. Ну, в сэнсе, там і застаўся. Як бы тое, што пазначана тут, што Вось ўпершыню ён 93 год, вось гэта тое, што мне засела ў 93. галаве. Кніга выйшла ў 93 годзе, упершыню была апублікаваная. Таму што Ну вось вось, гэты 2006, які тут пазначаны, гэта пераклад зроблены перавыданне. паводле выдання, і вось гэта выданне 2006 году. Але тое, што я нагугліваю, кніга выйшла, Боже, мы з кнігай равеснікі, яна выйшла ў год майго Ну, нараджэння. ну так, глядзі, як бы тут прасачыць можна, што Савецкі Саюз, савецкі блок распаўся, Чэхія стала Чэхіяй, Славакія стала Славакіяй. І таму як бы прыйшоў час, Гаварыць наспеў пра час гэта. усё вось гэта пра гэта гаварыць, усё гэта ператравіць, адрэфлексаваць вось гэтыя, зноў тваё любімае слова, траўмы. Хіпстарскія словечкі мае, так. Ну так, 93 год гэта ну той час, калі штосьці. Ну і глядзі, у 93 годзе людзі ўсё ж такі былі больш падрыхтаваныя да таго, каб чытаць такія складаныя тэксты. Як бы Так, цяперак і тут сёлета згодны. у нас людзі звыклы чытаць, я не ведаю, коміксы, лейт-навелы і ўсё астатняе, у которых гэны гэнага піхнуў, гэны паваліўся. Усё проста і няма ніякіх такіх глыбокіх разваг. У 93 годзе, як мне падаецца, інтэлектуальны ўзровень, я маю на ўвазе ўспрыняцця якіх-небудзь твораў, тэкстаў і ды іншага, ён быў трошкі інакшы, чым цяпер. Не? Вось так мы і прыйшлі да тэмы усеагульнай Дэградацыі нашага дэградацыі. пакалення. Так, клас. Я зачытала 2 водгукі, і як мы бачым, Мгм. ні адзін, ні другі наш слухач не Не ацаніў. пранікся гэтай клёвай. Ну вось, всё дэградацыя вось гэтая, пра якую мы сказалі раней. Павальная дэградацыя, канешне. Куды мы коцімся? Ну так, трэба прызнаць, што кніжка, я не хачу казаць слова занудная, яна як бы Але яна можа здацца занудная. Ну, яна, скажам, калі глядзець, хто больш занудны, кніжка альбо я, то як бы я ўсё ж такі Ты скажу, што перамагаеш. я. Я Не, ну, перамагаў, Сярожа, канешне. пагадзіся, што гэта спаборніцтва даволі бессэнсоўнае. Ну, Тут канешне, канешне, а цяжка не камусьці горш. перамагчы. Во, я разгарнула найбольшую ўвагу надае вялікаму сіняму сшытку з надпісам нататкі ў плыні часу, у якім ён разглядаў розныя праблемы сваёй дыпломнай працы, часавыя суадносіны ў літаратурным творы. Вось так, прыгожа. Хаця не, мая дысертацыя прыгажэйшая была назва пра мадэляванне, самаідэнтыфікацыю як аснова мадэлявання аксіялагічнай карціны свету у сучаснай аўтабіяграфічнай прозе. У мяне вось зараз тут я рабіў шмат пазнак, калі ехаў, ну, я звычайна кніжку гэту ў метро чытаў, і у мяне не было з сабой простага алоўка, і таму мне проста засталіся такія, Дык ну, стыкеры закладкі, насі. пазнакі, ўсё так, Мне стыкеры. вот Іх стыкерочкі. у мяне не шмат на гэтай кніжкі, але іх і не мусіць быць шмат, бо ну як бы кніжка Там чытаецца усю цяжка кніжку і знайсці давядзецца што-нибудь такое. адзначаць. Вось мне просто вось там было месца такое, калі у іх было так званае восеньскае прыбіранне, як яны прыбіралі там усе двор, лісце выметалі, і ён станавіўся як бы чыстымі. Двор станавіўся чыстым ад лішніх таксама, ну, лісце знікала, як і знікалі лішнія думкі, як і знікалі лішнія жывыя істоты. Прыгожая метафора. І таму вось гэтыя ўсе метафоры, усе вось гэтыя недасказанасці, яны паразвешаны у гэтай кніжцы па такіх так незаўважна, вельмі цяжка вось гэта ўсё знайсці. Ён не кажа, паўтаруся, наўпрост не называе гэтую праблему, ён заўсёды хавае. Тое, які ён выбраў гэты метад, ну так, тут трэба прыкласці якія-небудзь разумовыя канешне, калі кажу трэба прыкласці разумовыя намаганні, каб гэта зразумець, я адразу думаю пра тое, што
ці не крыўджу я словамі некаторых некаторых чытачоў гэтай кніжкі, ну просто, ну блин. Ну, судзячы па тым, што зараз я зачытаў яшчэ 2 водгукі, і Мгм. з 4 проста ніводзін чалавек не ацаніў, так што ты пакрыўдзіў Не, іх так іх гэта усіх. цалкам зразумелая, гэта цалкам зразумелая штука, чаму ніхто не знайшоў нічога добрага ў гэтай кніжцы. Зараз я зачытаю водгук ад таксама нашага пастаяннага слухача Іллі, які піша: Вітаю, Наста, хачу падзяліцца водгукам на кнігу для КК Нягош. Паводзіны настаўніка вячэрняй школы Душана Сакмара выклікаюць здзіўленне. Спазненне на урок, п'янства ў бары, рассеянасць, манера весці заняткі, стасункі з жонкай. Магчыма, гэта ўсё магло б быць прымальна, калі б у кнізе былі праскрытыя падставы такіх паводзін. Мала што можа выклікаць сімпатыю да галоўнага героя, і шэраг напатканых непрыемнасцей падаецца прадказальным і заслужаным. Успаміны пра абарону дыпломнай працы адзіны паказальнік таго, што чалавек да чагосьці імкнуўся, калісьці прымаў на сябе адказнасць за свае дзеянні, рашэнні, жыццё. Нататкі выяўляюць толькі сутнасць заўважанага, але нагоды і вынікі застаюцца невядомымі. Так вось мне падаецца, што мы акурат з табой раскрылі сутнасць, ну, прычына гэтых паводзін гэта эпоха і чалавек, які проста не здольны супрацьстаяць эпосе і сістэме, як мне падаецца. Але так, абсолютна заслужана ўсё, ўсё, што ён выпакутаваў там за тое, што я пакутавала, калі чытала яго разважанні. Ну, глядзі, як бы калі ўзяць якую канкрэтную сітуацыю, канкрэтнае становішча, так? У цябе, калі ты вучылася ў школе, у цябе былі настаўнікі, якія, напрыклад, шмат, ну, которые выпівалі. У цябе былі настаўнікі, которые там любілі там даць падзатыльніка, альбо Не там было. любілі. Я не паказальнік, я вучылася ў даволі прэстыжнай гімназіі з Мгм. музычнай адукацыяй, то бок у нас, ну, які-ніякі адбор быў. У нас не бухалі настаўнікі. Ну, можа быць, Ладно, бухалі, але окей. мы пра гэта Ты не можаш ведалі. сабе ўявіць, што вось падчас тваёй Канешне. вучобы ў школе, што ў іншых школах такія персанажы, такія настаўнікі маглі быць? Відавочна, асабліва, ну, паколькі я вучылася ў школе не па месцы жыхарства, але ну, я нарадзілася і расла ў серабранцы, і школы па маім месцы жыхарства былі даволі, у нас была там легендарная 118 школа. Гэта былі, дарэчы, зараз, можа быць, мяне хто-небудзь слухае, хто вучыўся ў 118 школе, і таксама я пакрыўдзіла чалавека. Але, ну, я думаю, вы разумееце, што гэта звычайная мясцовая школа, у якой вучыліся розныя дзеці. І вось там цалкам верагодна, што настаўнікі былі таксама розныя. Вось, і да чаго я вяду? Ты можаш вось зразумець вось прычыну тады настаўнікаў, вось нашых, я маю на ўвазе беларускіх, чаму яны выпіваюць, чаму яны там падымаюць рукі на дзяцей. Цалкам можа быць заслужана то, што там якісьці дзіцёнак там заслугоўвае таго, каб яму там трэснулі. Мне падаецца, гэта агульная праблема насельніцтва. Я вось нядаўна зацікавілася пытаннем сярэдняга ўзросту у Беларусі, у Польшчы, у іншых краінах і зразумела, што мужчыны ў Беларусі сярэдні ўзрост 64 гады. І гэта проста Дзе ў нішто. Польшчы? У Беларусі, у Польшчы вышэй, у Польшчы сярэдні ўзрост мужчын больш за 70. У Беларусі гэта проста, і Сярожа зараз раскрыў вочы, таму што жанчыны жывуць там 70 з нечым. А у нас вельмі вялікі прагал паміж жанчынамі і мужчынамі, бо у іншых еўрапейскіх краінах, у якіх я глядзела, зразумела, што ва ўсіх жанчыны жывуць дольш, але, ну, там не такія вялікія прагалы. Але вось у Беларусі больш за 10 гадоў розніца. І я з жахам пра гэта падумала, што сярэдні ўзрост мужчыны 64 гады. І вось маёй бабулі зараз 91 споўніўся нядаўна. І я думаю, што гэта вось, допустим, калі б дзядуля памёр у 64, гэта яшчэ бабуля пражыла б цэлае свядомае жыццё без яго. Добра, што дзядуля памёр пазней, але тым не менш раней за бабулю. І я з жахам думаю, што адна з прычын такіх страшных лічбаў гэта ўзровень жыцця, які шмат у чым залежыць ад алкаголю. І таму гэта абсалютна, ну, абсалютна натуральная рэч для мяне ўяўляць, што сапраўды ў школе вельмі шмат людзей, і гэта не абавязкова, што гэта настаўнікі, гэта у любой прафесіі ты можаш знайсці чалавека, які бухае і вось вядзе такі лад жыцця. Але, ну, проста што настаўнікі, мы ускладаем на настаўнікаў вельмі шмат у нашым грамадстве. Але як быццам бы гэтая праца не ацэньваецца настолькі, наколькі мы ўскладаем на іх абавязкаў. Таму што калі параўнаць з іншымі краінамі, Японія, дзе настаўнік гэта звыш чалавек амаль, што ён атрымлівае адпаведныя зарплаты і гэтак далей, там, не ведаю, пачуццё ўважэння в обществе, вось гэта ўсё. Але ў Беларусі настаўнік гэта як быццам бы
супер непрэстыжная прафесія, якая цяпер яшчэ і звязаная з выбарамі і гэтак далей. А мы хочам, каб вось гэтыя людзі вучылі нашых дзяцей і праводзілі з імі часу, ну шчыра, часам нават больш, чым бацькі. І гэта страшна. Гэта вельмі страшна, што вось сярод, ну, што на настаўнікаў столькі ўсклалі, але яны не ўсе здольныя столькі вытрымаць. Таму вось тут зразумела, што М, галоўны герой, можа быць, і не вельмі хацеў бы быць гэтым настаўнікам. Так, я просто все ж таки хочу вось трошки прызямліцца, вярнуцца да таго, што этот да чаго я вёў. А я вёў да таго, што вне залежнасці ад таго, там выпівае настаўнік альбо там прымяняе сілу там у дачыненні да сваіх вучняў, корань праблемы ён заўсёды адзін, так? Вось гэтага, вось такой з'явы. А капацца ва ўсім вось гэтым, чаму ён там п'е, гэта непатрэбшчына цалкам. І гэта, ну, такое, ты проста адцягваеш увагу ад таго, што, як ты сказала, што ім нічога не плацяць, іх ніхто не паважае, так? Вось гэта, ну, Так. А патрабуюць дзве шмат. асноўныя штукі. Мгм. І як бы там не было, што не быдла, як бы там не было ўсё, шукаць нейкія такія апраўданні, Какашкі, апраўдашкі. гэта маё любімае слова апраўданне, як нягеглыя апраўданні, то гэта марная, канешне, справа ва ўсёй гэтай штуцы. Я проста узгадываю, ведаеш, сваю школу. У нас таксама там, ну, трэба прызнаць, былі ўсякія такія персанажы. Я не хачу іх агучваць, бо школа маленькая. Я таксама такі не у нас мала выпускнікоў было, таму калі я штосьці буду агучваць, то пра ўсіх гэтых людзей адразу ўся Зразумела, так, так, пра краіна каго. будзе ведаць. Але, напрыклад, я працаваў у адной кампаніі, у нас там працавала як это тэхнічка, ну, прыбіральшчыца, яна была колішняя настаўніца. Скажам так, большай хабалкі я ў жыцці не чуў. Калі яна Нават раскрывала рот, больш, чым я? мне просто хацелася, ну што ты? Ты ніхто. Вось так узяў і апусціў. Пачакай секундачку, я ўключу ўсё ж Гэта такі верхні гэта звук. клёвая назва для гэтага выпуска. Што ты? Ты ніхто. Яна любіць вельмі узгадваць пра тое, вось, ну, дзе яна працавала раней. Пра часы сваёй маладосці і працы? І адразу там ліецца такі поток гаўна, што Можа, яна проста якраз проста ў там 118 і працавала. ну, ты ведаеш, як бы калі чалавек можа успомніць добрага слова ні пра школу як установу, ні пра сваіх калег, пагатоў пра вучняў, вучні там усе, як бы вучняў усіх называюць дэбіламі. Ну тут ужо варта Усіх задумацца, што хутчэй абсалютна. за ўсё праблема не ў вучнях. Калі навокал цябе акружаюць ідыёты, магчыма, ты галоўны Вось, ідыёт. вось. І я не хачу ў ейныя вось гэтыя нягеглыя, ну, я не хачу залазіць у ейныя праблемы, я не хачу шукаць вось гэтыя нягеглыя апраўданні. Усе прычыны вядомыя, усе прычыны гэтыя даўно агучаны, я іх сказаў гэтыя. І таму, ну, блін. І вось, дарэчы, у тэму будзе наступны водгук пра прычыны і паводзіны Ну, настаўнікаў давай, выкладчыкаў. здзіві мяне. Наступны водгук на гэтую кніжку апошні ад Дар'і. Вітаю, Наста. Жадаю падзяліцца з вамі адчуваннямі пасля чытання кнігі нататкі ў плыні часу. Гэты раман даўся мне вельмі цяжка, асабліва пасля такіх дынамічных кніг, як крымулятар і кар'ера Мікадзіма Дызмы. Гэтыя 127 старонак для мяне расцягнуліся на 3 дні. Я ўсё чакала, дзе будзе экшн, дзе будзе канфлікт. І тут я сярожа падумала, што нам трэба наступнай кніжкай выбраць штосьці, каб людзі ў нас не расчараваліся, штосьці дынамічнае з экшаном. Але чытаю далей. Я ўбачыла чалавека-настаўніка, які не даводзіць свае ідэі да канца, якому важна меркаванне іншых людзей, які расплюхвае свой талент па рэстаранах і барах. У яго не можа быць канфлікту з сістэмай адукацыі, таму што ён будзе гэтай сістэме патыкаць, бо не мае стрыжня. І пра стрыжань. Чытай Ты далей, ведаеш жарт пра ніфрытавы стрыжань? стрыжань. Потым раскажу табе жарт пра стрыжань. Ён не можа зладзіцца з самім сабой, як ён можа ламаць сістэму. Калі казаць пра сістэму адукацыі, то ў нашай краіне поля цудаў, амаль нічога не змянілася. Я прайшла завочнае навучанне, 2 універсітэты, і 90% каму заўсёды цікавы новы скураны кашалёк або свежае мяса. Настаўнікі не мелі тады свабоду ў выкладанні, так і зараз. Няма творчасці, няма палёту. Настаўнік і вучань павінны быць у сістэме, павінны быць благанадзёжнымі. Вынік такі для мяне. Хоць у анатацыі сказана, што Станіслаў Ракус выкарыстае новае для славацкай літаратуры кампазіцыйныя і сюжэтныя прыёмы, што робіць яго творчасць наватарскай, але, як ты кажаш, мне не зайшло. Дар'я.
Пачакай жарт пра стрыжань, пакуль я не забыла. Гэта легендарная перапіска ў фэйсбуку літаратараў Марыі Марцісевіч і Віктара Марціновіча, якая напісала, што няма ў табе віця стрыжня, і адказ Марціновіча, а ты мацала. Просто найлепшае. Найлепшае, мне падаецца, ведаеш, як вось мы зараз даследуем там перапіску, палеміку, якая разварочвалася на старонках якой-небудзь там газеты, адной там газеты з рысункамі ў пачатку 20 стагоддзя. Калісьці, магчыма, нашыя дзеці будуць вывучаць у школе фэйсбукаўскія срачыкі беларускіх Фейсбучныя допісы? літаратараў. Ну, прикольно, Так, прикольно. Кніжкі розныя, аўтары як і розныя. людзі. Краіны, дзе пішуцца гэтыя кніжкі, таксама розныя. У розныя эпохі ставяцца розныя націскі. Я лічу, што, канешне, нам, беларускай літаратуры, шмат у чым вельмі не пашчасціла. Тое, што я хачу зараз сказаць, што падвесці пад тое, што так, гэта не самы, канешне, лепшы выбар для таго, каб прадставіць славацкую літаратуру. Я хачу верыць у тое, што гэта не самы лепшы выбар. Вось, але ён быў зроблены, нам з гэтым жыць. Кожны, мяркую, знойдзецца чалавек, знойдзецца калі-небудзь чалавек, тому каму гэтая кніжка прыйдзецца даспадобы. Я вось зараз думаю, шмат вось як гэта кніжка адрозніваецца, у чым, напрыклад, ад Евы Віжанавец «Па што ідзеш воўч». Я Табе не прям хочацца такой якія-небудзь паралелі правесці? які-небудзь паралелі, абедзве кнігі Што там алкаголікі, так, што абедзве кнігі там людзі невялікага кінутыя аб'ёму, але наколькі лягчэй чытаецца Віжнавец, нягледзячы на сур'ёзную тэму, таму што тэкст дадаткова не ўскладнены і так да таго, Віжнавец што табе складаная тэма. чытаецца. А цяпер вось падумай, так, вось Віжнавец, напрыклад, вось зараз выходзіць там у розных перакладах, так, наколькі Мгм. гэты Якія тэкст чытаюць у іншых чытаецца краінах? у іншых краінах, так? Бо гэта вельмі яскравы прыклад беларускай такой вельмі адметнай нашай вось літаратуры, так, дзе усе культура продкаў, вось гэта ўсё Мгм. закладзена, ўсё, што толькі можна. І пададзена ўсё, здаецца, пад такім вось еўрапейскім соусам, так? Наколькі вось гэтае «Па што ідзеш воўча» ці не будзе ўспрымацца гэтаксама, як мы, напрыклад, успрымаем зараз вось Станіслава Ракуса? Магчыма, таму што мне здаецца, вось я зараз задумалася, а як гэта чытаць Віжнавец без кантэксту? То бок, не ведаючы зноў жа пра эпоху, пра якую расказвае аўтарка, вось той перыяд з гісторыі Беларусі, бо гэта ўсё ж такі вельмі беларуская кніга, абсалютна не універсальная. Не ведаю, універсальная ў ёй толькі праблема алкагалізму, хіба што так. Але цяжка ўявіць, калі ты разумееш гэтую кнігу, табе цяжка ўявіць, як могуць чытаць яе людзі, якія маюць іншы культурны, гістарычны бэкграунд, іншы досвед. Таму мне вельмі хочацца пачытаць водгукі, але зноў жа у мяне такое адчуванне, што гэтую кнігу ўсё роўна ў асноўным на замежных мовах будуць чытаць людзі, якім гэта цікава, якія хочуць пазнаёміцца, магчыма, з беларускай літаратурай, з беларускай культурай, ці якія ўжо штосьці пра яе ведаюць. То бок яны будуць чытаць гэта Мгм. не там з Мгм. пустога месца. Я мяркую пра тое, што вось «Па што ідзеш воўча» на іншых мовах яна можа быць прачытаная і зразуметая інтэлігенцыяй. Канешне, зараз я Так. загнуў. І, магчыма, тое ж самае вось можа адбыцца са Станіславам Ракусам, так, у нашых шыротах, на нашых землях. Неяк так. Хочацца, ведаеш, проста хочацца неяк так падвесці, каб Я гляджу мы. наклад. Наклад 200 асобнікаў. У прынцыпе, 200 Мгм. інтэлектуалаў у Беларусі набярэцца. Так. Мы з Проста табой каб два з іх. Вось. Яшчэ Каб 4 нашых слухачоў, якія, як думаю, таксама набылі гэтую кніжку. То бок мы ведаем ужо 6 з 200 людзей, якія маюць гэтую кнігу. Каб проста не сканчаць гэты выпуск такімі, не ведаю, панурымі такімі, не ведаю, ноткамі. Вось, я ж там казаў пра выбар у літаратуры, я проста пра гэта, выбар кніжак для таго, каб перакладаць Мгм. на беларускую мову. І я такі, ведаеш, апошнім часам шмат пра гэта думаю і такі думаю, чаму вось перакладаюцца і выдаюцца вось менавіта вось гэтыя кніжкі. Напрыклад, у нас ёсць кніга, якую напісаў Сергей Балахонаў, кніжка называецца «Імя грушы». Так, я чытала. Чытала. І гэта такая сабе алюзія на Умберта Эка На «Імя імя ружы». ружы. Прыкінь, якая мы ўсё-такі цікавая краіна, так? Свайго перакладу
імя ружы у нас няма, але вось табе, калі ласка, у Ведаеш, нас ёсць такі сабе адказ на гэта ж тваю вось мем. гэтую штуку. Мам, у кнігарні, мам, давай купім імя ружы. Адстань, у нас ёсць імя ружы дома. Імя ружы дома. І тут павінна быць карціначка з раманам Сергея Балахонова імя грушы. Імя грушы. Славацкая літаратура, я думаю, што яна такая багатая, і што там знойдзецца вельмі шмат твораў, нават сучаснікаў нашых, которые будуць лёгка ўспрынятыя, лёгка зразумелыя для нашых, нават, магчыма, штосьці дзіцячае, падлеткавае. Вось, але, ну, маем то, што Пакуль маем. што пазнаёміліся з гэтым. Што ты знову Пакуль што сумным пазнаёміліся скончыў? з гэтым і магчыма, каб ну я спадзяюся на тое, што неўзабаве выйдзе які-небудзь там твор славацкай літаратуры, у якім будуць алюзіі на нататкі ў плыні часу, а ў нас уже вось гэтая штука ёсць па-беларуску. Так, будзем лічыць, што мы падрыхтаваліся загадзя. Ну і такім чынам мы ўжо агучылі, што адна з кніг, да якіх вам трэба будзе рыхтавацца чытаць гэта людзі на балоце, дакладней вся Адна з трылогія. кніг. Адна з 3 кніг. Карацей, вам трэба прачытаць іх усе, калі вы хочаце паўдзельнічаць таксама віртуальна ў падкасці. А наступны выпуск, які будзе ўжо без госця, толькі мы з табой, Сярожа. Так, мы хочам, каб вы паўдзельнічалі ў галасаванні і выбралі адзін з 4 твораў, які мы прачытаем. Мы агучым вынікі ў канцы выпуска па людзях на балоце, але ў сваім падкасці я размяшчу галасаванне. Таму калі вы яшчэ не падпісаныя на нас, та ніжняе падкрэсліванне белы лід, самы просты ў свеце Інстаграм, то я раю вам падпісацца, там шмат цікавых, насамрэч нічога. Але тым не менш там у сторыс я зладжу галасаванку і вы зможаце паўдзельнічаць і выбраць героя. І зараз я агучу, каб вы маглі падрыхтавацца, штосьці там пагугліць, пачытаць, паглядзець пра гэтыя кніжкі. І першая кніга гэта ізраільская фэнтазі. Мне падаецца, што гэта ўжо гучыць максімальна цікава і можна, у прынцыпе, далей не працягваць. Але гэта Гагар Янай, здаецца так, правільна, гэта жанчына, аўтарка. Яна напісала кніжку «Скрадальнік лекаў». Я так разумею, гэта цыкл «Левіятан з Вавілоніі», і адна з яго частак, першая «Скрадальнік лекаў» называецца. Гэта ізраільская фэнтазі, падлеткавая. Мне падаецца, што, ў прынцыпе, яна і даволі дарослая кніга, то бок гэта не зусім штосьці дзіцячае. Я Але пакуль што не чытаў, але тыя, хто чыталі, казалі, што яна такая, ну, на young adult, карацей, на Так. перасячэнні дарослай літаратуры і падлеткавай. Так, цяпер раскажы пра другую кнігу, таму што ты Другая маеш да кніжка, яе спадзяюся, непасрэднае яна дачыненне. што яна выйдзе зусім хутка, прынамсі пад той час, калі мы будзем запісваць наступны падкаст па палескай хроніцы. Гэта Эрэх Ремарк на заходнім фронце без перамен. Неўзабаве яна мусіць выйсці Сярожа яе пераклаў. у выдавецтве Папуры, і там будзе таксама значыцца маё імя сціпленька так дзе-небудзь там пад аўтарскім, вось як перакладчыка. Так, і трэцяя кніжка, мы звяртаемся да цяпер ужо беларускай класікі, і гэта Эліза Ажэшка і яе «Хам». У Папуры выйшла перавыданне. Вось, і чацвёртая Не. кніжка, якую мы хочам таксама прапанаваць вам на выбар, іна чамусьці у нас была пад нумарам 3, але ты прапусціла, не ведаю чаму. Это Ну, ты запісваў спіс. Энді Уір «Марсіянін», Калі якая што, я выйшла... заклікаю вас галасаваць за яго. Заклікай. Перакладчык там невядомы. Перакладчык там загадкавы псеўданім. Кніжка выйшла ў выдавецтве Гутенберг сёлета, і гэта была мая мара для перакладу. Бульбяная бомба. Так, бульбяная бомба. Я шчыра ўсцешаная, што гэтая кніжка з'явілася па-беларуску, і я проста у прадчуванні, калі я буду чытаць яе 3 раз, таму што я чытала яе па-руску, калі яна толькі выйшла. Таму што першыя 2 разы Інна забыла. У яе ўжо першы раз я пачынае чытала яе развівацца літаратурная па-руску, дэмэнцыя. Потым у арыгінале, яна, дарэчы, даволі простая ў арыгінале па-англійску, і вось цяпер я прачытаю яе па-беларуску, і я ўпэўненая, што кайфану яшчэ раз, і, можа быць, яшчэ і перагляджу фільм, і, ну, вы зразумелі, я фанатка «Марсіяніна», так. Альбо гэтага. І, дарэчы, Мэтта перавага Дэймана. «Марсіяніна» ў тым, што ён існуе... Не, я даволі спакойна стаўлюся да Мэтта Дэймана. Ну, добры акцёр, так. «Марсіянін» існуе ў электроннай версіі, у аўдыяверсіі і ў папяровай версіі. То бок вы проста можаце абкласціся «Марсіянінам» з ног да галавы і яшчэ і кіно паглядзець. Клас, Але я кіно так і пакуль планую што зрабіць. па-беларуску яшчэ не выходзіла. Глядзіце ў арыгінале фільмы.
Альбо з па-беларуску. субтытрамі. Лепш у арыгінале. Сеража павінен Ну, быў сказаць альбо такая па-беларуску. такая ты сабе, канешне, прасоўвальнішчыца Так, такая сабе. такога Такім сабе чынам, беларускага чакайце, кантэнту. дзесьці вось у той жа дзень ці ў наступны, калі выйдзе гэты выпуск, я апублікую ў сябе галасаванку. Вы можаце галасаваць, заклікаць сваіх сяброў, блізкіх, родных, усіх прагаласаваць за патрэбную кніжку. І гэтая кніжка стане гераіняй нашага наступнага з Сярожам абмеркавання. Ну, спадзяюся, ты некалькі разоў будзеш Найкампетэнтнейшага. перапошчваць гэты Так, свой пост, так. хаця там людзі будуць па некалькі разоў галасаваць за адно і Так тое вот, ж. это будзе проста аднаразовае галасаванне. Такім чынам, мне падаецца, што добра, што мы выбралі такую кнігу. Насамрэч, патрэбная нейкая разнастайнасць, бо я прыгадваю усе папярэднія нашыя зборы сходкі, і амаль заўжды мы даволі добра выказваліся ў адрас тых кніг, якія мы чыталі. Яны нам тут мы таксама даволі добра выказваліся ў адрас кнігі, проста не ўсім яна зайшла, але гэты выпуск для разнастайнасці, што часам мы можам пачытаць і штосьці такое, што не будзе канвенцыянальна добрым, назовём гэта так, як Выйсці, адбываюць. скажам, за межы свайго камфорту. Так, блин, хоць раз бы туды зайсці, ведаеш, это ўсё выходзім і выходзім, калі мы ўжо туды зойдзем. Сумна. Ну, карацей, я Ты думаю, што нарадзілася ў той краіне, дзе зоны камфорта. знаходзіцца ў іншых краінах. Таму я і не там. Вось, але я думаю, што гэты выпуск тым не менш все роўна быў даволі цікавы, я спадзяюся. Можаце пісаць свае водгукі, каментарыі, прапановы, заўвагі і гэтак далей нам ва ўсе магчымыя месцы, дзе толькі вы бачыце, дзе можаце да нас дагрукацца. Можаце пісаць гэта пад вокнамі ў Сярожы на асфальце. У прыбіральні на ліпельскім аўтавакзале. Дарэчы, гэта было б нядрэнна, цікава было б знайсці там аднойчы запіс. Так што дзякуй, што сёння былі з намі. Так, все, тады галасуйце за кніжку. Мы, канешне, з усёй адказнасцю да Гэтыя гэтага выбары паставімся і, будуць вядома, і чэсныя. прачытаем.